22 чэрвеня 1941 году нямецкія войскі пачалі наступ па ўсёй усходняй мяжы Савецкага Саюза і ўжо ў другой палове жніўня 41 году авалодалі ўсёй тэрыторыі Беларускай ССР. Беларусь не мела сталых традыцыяў незалежнасці і трапіла пад нямецкую акупацыю як частка шматнацыянальнай савецкай імперыі. Насельніцтва Беларусі сустрэла нямецкіх акупантаў, як і многіх іншых у мінулым, як тых, што неслі надзеі на перамены. Асноўныя спадзяванні беларускіх сялянаў былі звязаны з роспускам калгасаў ды пераходам на ўласную гаспадарку. Паўстаўшая цывільная нямецкая адміністрацыя ў Беларусі пад кіраўніцтвам гаўляйтара Вільгельма Кубы пайшла далей, узяўшы курс на палітыку беларускага адраджэння. Актыўны ўдзел у гэтым прыняла беларуская эміграцыя з Еўропы, паміж якой, аднак, ішла зацятая барацьба за кіраўнічыя пасады і ўплывы ў цывільнай адміністрацыі. Тым не менш, намаганні нямецкай адміністрацыі блеклі на фоне забойстваў і рабункаў, якія чынілі незалежныя ад яе часткі СС, паліцыі і вермахту. Тым часам Нямецчына распачала паспяховы наступ на ўсходнім фронце, і яе перамога ўспрымалася на акупаваных абшарах цалкам магчымай. Звычайно, люди в вёсцы при дороге ничего там не говорили, просто боялись, разумеется. Яны и немцев не любили так само, так. Але подумайте так само, у ночи приходят партизаны, Райца является вместо немцев, разумеется. Так. Яны, селяне терпели и от одних, и от других. Разгорнутая камуністычнай партыяй савецкая партызанка на Беларусі моцна паўплывала на далейшыя паводзіны і дзейнасць нямецкай адміністрацыі ў краіне. Жорсткасць акупацыйных уладаў стала адказам на гэтую барацьбу, у выніку якой найбольш дасталася мірнаму насельніцтву. Яшчэ 29 ліпеня 1941 года Савет народных камісараў СССР і ЦК Усесаюзнай камуністычнай партыі бальшавікоў выдалі дырэктыву, у якой заклікалі партыйныя арганізацыі распачаць падпольную і партызанскую барацьбу ў раёнах, пакінутых чырвонай арміяй пры адступленні. Быў загад па ўсёй зоне акупацыі ўзрываць масты і дарогі, псаваць тэлеграфную і тэлефонную сувязь, паліць лясы і абозы, зрываць любыя захады нямецкіх акупацыйных уладаў. У адказ Гітлер 16 ліпеня 1941 года заявіў: «Ёсць і добры бок у гэтай партызанскай вайне. Мы зможам вынішчыць усё, што паўстала супраць нас». Гэтак была абвешчаная бязлітасная вайна ў нямецкіх тылах. Партызанскі рух выклікаў неабходнасць змагацца з ім, але партызаны, і гэта трэба падкрэсліць, хаваліся, скрываліся за кім? За безабаронным насельніцтвам, жанчынамі, дзяцьмі і старикамі. Касцяком савецкай партызанкі ў Беларусі сталі мясцовыя камуністы і камсамольцы. Да таго ж, з першых месяцаў вайны ў Беларусь актыўна перакідалі атрады НКУС для актывізацыі савецкага партызанскага руху, які быў яшчэ далёка не народны. Не выпущу из рук винтовки и не пощажу жизни своей в смертельном бою с врагом за жизнь и счастье всех советских народов. Так клянусь я великому Сталину. Зімою 1941-42 гадоў большасць атрадаў былі знішчаныя нямецкімі карнымі акцыямі. Некаторыя атрады былі ўвогуле распушчаныя праз нястачу ежы, вопраткі і проста сховішча, ды мясцовае насельніцтва далёка не паўсюдна падтрымлівала савецкіх партызанаў. Партизаны приезжают, все забирают, кажется, вплоть до всякой трапки.
и скот забирали, и все такое, знаешь, и угоняли. На пачатку акупацыі дзейнасць савецкіх партызанаў абмяжоўвалася нападамі на пакінутыя без аховы мясцовасці і дробныя атрады нямецкіх жаўнераў, пераважна дзеля папаўнення уласных запасаў. Таму часта кіналетапіс гераічнага змагання інсцэнізавалі. Тут ролю нямецкага акупанта выконвае перапрануты партызан. Аднак параза немцаў зімою 41-42 гадоў пад Масквою істотна паспрыяла актывізацыі савецкага падполля на Беларусі. Партызанскія шэрагі папаўнялі тыя, каго немцы асудзілі на вынішчэнне, каму немінуча пагражала смерць, габрэі і камуністы, а таксама савецкія ваеннапалонныя, якіх часова вызвалілі, а потым загадалі вярнуцца ў лагеры. Я думаю, што кіраваліся перш за ўсё ўласнай бяспекай. Таму што ўсё-такі у лесе яны мелі зброю, яны маглі бараніцца, змагацца. І калі яны гінулі, то не гінулі, як, правда, безабароннае насельніцтва, толькі са зброяй у руках. Это ўжо была барацьба. Нярэдка партызанамі станавіліся не па сваёй волі. Вельмі часто партызаны змушалі, разумець, некаторых, каб яны далучаліся да партызанкі. Так? Так само, так кажа, а не так мы прыйдзем і заб'ём, разумець. Як не цябе, то твайго брата ці твайго бацьку. Савецкія партызаны змагаліся не столькі з самімі акупантамі, колькі з вынікамі іх дзейнасці. Партызаны імкнуліся знішчыць усё, што стваралі або дазвалялі немцы і будавалі беларусы под немецкой оккупацией. Школы, газеты, культура, гаспадарка. Даставалася і цывільнаму насельніцтву. Неадзіночнымі былі выпадкі рабавання, марадзёрства, гвалту і забойстваў мірных жыхароў. Я ніколі не забуду, калі я приехал со школы и приходит до нас, я уже говорю об этом, 7 партизанов. Шукали они, расколотили целый дом, целый дом. Я тогда, признаюсь сегодня открыто, думал, что это опошняя хвилинка моя была. Поставить 5 детей и с мачехою, перед стенкой и с витовкой, конец. Вёскі для партызанаў сталіся галоўнаю крыніцаю папаўнення харчовых запасаў. Народныя мсціўцы праводзілі гвалтоўныя рэквізіцыі ў сялянаў, часта забіраючы ў тых апошнія. Таму падобныя сітуацыі ў рэчаіснасці здараліся рэдка. Савецкія партызаны лічылі, што беларускі селянін павінен карміць іх, а не немцаў. А немцы лічылі, што наадварот, што павінны карміць немцаў, а не партызанаў. І калі адбывалася нешта інакш, цярпеў народ перадусім. Вынішчалі іх. Вынішчалі за супрацоўніцтва або з немцамі, або з партызанамі. Усе гэтыя акцыі несумненна не стваралі ў сялянства добрага стаўлення да партызанаў. Начальнік цэнтральнага штаба партызанскага руху Пантелеймон Панамарэнка ўжо ў 1943 годзе пералічваў памылкі савецкага партызанскага руху на Беларусі. Неабгрунтаваныя расстрэлы і рэпрэсіі ў дачыненні грамадзянскага насельніцтва, правядзенне мабілізацыі ў партызанскія атрады, непрыстойнае стаўленне да жаночага насельніцтва пры размяшчэнні некаторых атрадаў у вёсках. Бальшыня сялянства не выяўляла сімпатыі да партызанаў. Замест таго, каб схіляць яго да масавага выступлення супраць акупантаў, партызаны палілі сялянскія сядзібы, забівалі безабаронных старастаў. Я быў сведкам этого завочера, як гарэў дом, як раўлі каровы гарачыя, як крычалі людзі, якіх спалілі. Гэта ж мае равеснікі, з якімі я хадзіў у школу. Там 2 дзяцей было, хлопчык майго і дзяўчына. Магчыма, што гэта двайнякі былі, не. Яны там разам з бацькамі згарэлі ў этой хаце. Так што партызаны там паказвалі, што патрафіць зрабіць. У некаторых вёсках людзі браліся за зброю, каб бараніцца ад партызанскіх рабункаў.
Гэтак у вёсцы Кліны Клімавскага раёну у лістападзе 1942 года мужчынскае насельніцтва ўзброілася і зарганізавала засаду на групу партызанаў Салдатенкі, у выніку чаго 4 партызаны былі забітыя, 3 параненыя. Тым часам, нягледзячы на цяжкія рэквізіцыі, акупацыйныя ўлады пайшлі сялянам насустрач і пагадзіліся з самароспускам калгасаў у заходняй Беларусі. Былыя калгаснікі віталі гэтую кампанію, яна ўзбудзіла ў іх гаспадарчую актыўнасць. А таму абавязак пастаўкі харчавання нямецкаму войску выконвалі 70% сялянаў, нават у тых раёнах, дзе была найбольшая партызанская пагроза. Тыя гады нямецкай акупацыі гэта былі гады сытасці. Былі гады сытасці проста. Не было праблемы з ядою там у нас на Дняманным у Любчы. Не было ніякай праблемы. При тым, што яшчэ немцы. Конечно, там была нармальная прыватная гаспадарка. Так што той, што выгадаваў, так меў чым дзяліцца. Ніхто ніякі там калгозы гэта не аднімаў яго, правда, толькі. На сваёй зямлі выгадаваў там і парася, і курыцу, і карову, і жыта, і пшаніцу. І была яна, гэтая пшаніца і жыта было ў руках чалавеча, жыхароў. Як здрада савецкай айчыне ўспрымалася любая беларуская патрыятычная дзейнасць. Асабліва жорстка партызаны пераследавалі беларускую інтэлігенцыю, якая актыўна удзельнічала ў самапомачы, культурніцкай дзейнасці, школьніцтве. Пад нямецкай акупацыі беларусы не працавалі ў нямецкіх школах, працавалі ў беларускіх школах. А сёння дзетак каб дзеткі здараліся беларусамі, і вельмі цяжка ім было таксама. Паводле партызанаў і савецкага кіраўніцтва, гэтыя людзі ўяўлялі большую палітычную небяспеку, чым самі немцы. Таму галоўны ўдар мусіў скіроўвацца менавіта супраць іх. Партызаны вельмі знішчалі гэтыя беларускія школы, знішчалі настаўнікаў. Ім гэта перашкаджала. Яны не хацелі, для іх было страшно. Мы не далі беларускай школы, а немцы прыходзяць і даюць. Разумееце, палітычны чыста падыход. Партызаны прыкладалі значныя намаганні, каб вывесці насельніцтва на шлях актыўнай барацьбы з немцамі. У справу ішла прапаганда, у арсенале якой быў шырокі набор прыёмаў. Прыкладам, распаўсюджваліся чуткі, што не толькі немцы, але і Сталін праводзіць палітыку дэкалектывізацыі. Або нібыта партызаны ваююць не за Сталіна, а за новы лад у ВССР. Гэтак у звароце Сталіна да беларускага народу нават не цураліся выкарыстоўваць паняткі, нязгодныя з савецкай ідэалогіяй. Гордись, белорус! На знаменах твоих дивизий золотыми буквами написано: «Выше знамя белорусской национальности. Честь и слава тому, кто с оружием в руках борется за честь и независимость белорусского народа». Аднак і афіцыйная прапаганда не заахвочвала да супрацы, асабліва ў раёнах, кантраляваных немцамі. Таму савецкім партызанам прыходзілася карыстацца не толькі пернікам, але і бізуном. Партызанскія ўлёткі пагражалі смерцю паліцыянтам ды іхным сем'ям, сялянам за пастаўку немцам харчоў. Гэтыя пагрозы здзяйсняліся, каб застрашыць насельніцтва. «И будь ты проклят, презренный предатель!» Страшная кара постигнет каждого, продавшегося врагу. Беспощаден приговор народа. Савецкія партызаны выдатна выкарыстоўвалі свае магчымасці па знішчэнню беларускага нацыянальнага актыву. Это і настаўнікі, это нейкія былыя дзеячы беларускага нацыянальнага руху, нават тыя, якія адышлі ад справы, будзем так казаць. Гэтак, напрыклад, у Слонімскай акрузе з красавіка да лістапада 1942 года партызаны забілі 1024 асобы. Сярод іх толькі 20% гэта немцы і паліцыянты, 80% гэта сяляне і працаўнікі адміністрацыі. У Вілейскай акрузе да канца лютага 1943 года партызаны знішчылі 815 чалавек.
З іх 75% складалі старасты, чыноўнікі ды іншыя цывільныя працаўнікі, а таксама іхныя родныя. Дыверсіі ды прапаганда заўважна ўплывалі на паводзіны насельніцтва, асабліва ў раёнах, кантраляваных партызанамі. Райхскамісар Остляндо Генрых Лёзе выказаў меркаванне, што такія паводзіны насельніцтва былі не праяваю сімпатыі да партызанаў, а нараджаліся са страху перад расстрэлам і спальваннем маёмасці. Тым не менш, пэўная частка жыхарства з розных прычынаў да партызанаў ставілася прыязна і папаўняла іхныя шэрагі. Это был враг, это был страшный враг. Если вы видели то, что они здесь делали, как они вешали, как они собирали нас, людей, в группу, и мы стояли, смотрели, как они вешали, так после этого что осталось у нас, в нашей стране? Все сожгли, уничтожили, грабили, увозили. Так что же в душе я могла думать? Что? Мстить? Как только можно, сколько было сил. Мне казалось, хоть одного убить немца, и то мне будет легче. Все-таки я какой-то грех с души сниму, что я не грешна перед своей родиной, перед своей страной. Тым часам абвешчаны гаўляйтарам Кубы курс на беларусізацыю ў генеральнай акрузе Беларусь стаў перашкодаю не толькі для савецкага падполля, але і для польскай меншасці на Беларусі. У выніку чаго ўжо ўвосень 1941 года пачалі ўзнікаць першыя падпольныя польскія структуры. Барацьба вялася не толькі за адабраныя пры саветах маёнткі. Змаганне ішло за пасады ў цывільнай адміністрацыі і свой нацыянальны ўплыв у ёй. Палякі рабілі вялікую шкоду беларусам. Што яны зрабілі? Іх прыйшлі падчас акупацыі на Беларусь. Немцы, там, немцы. З беларусы не гавораць па-нямецкі, а гэтыя урадоўцы польскія вельмі шмат на Беларусі прыехалі з того часткі, якая была пад Аўстрыяй. Польшча была на 3 кавалкі разделена. Немецкая, аўстрыйская, расійская. То яны прыйшлі класна па-нямецкі. Так все перакладчыкі у немцаў раптам все палякі. А яны пераклалі так, як хацелі. Перакладалі так, што нас расстрэлялі направа і налева. Паводле кіраўніка партыі беларускіх нацыяналістаў Янкі Станкевіча. Смутная вайна, у якой гестапа пралівае польска-беларускую кроў, у значнай ступені ідзе па віне мясцовых палякаў. Палякі імкнуліся стварыць для беларускага актыва імідж натуральных бальшавікоў, якія арыентуюцца на ўсход, і толькі палякі сапраўдныя прыячалі заходняй культуры і нямецчыны. У сваю чаргу прадстаўнічка галоўнага камандавання арміі краёвай Зоф'я Дабрынская падкрэслівала: «Даю слова гонару, што гэта не толькі не акцыя цэнтру, але наадварот, такія ўчынкі ёсць здрады Польшчы і законныя польскія ўлады пакараюць такіх людзей за дзяржаўную здраду». Тым не менш, агульнай мовы беларускім нацыянальным колам з польскай арміяй краёвай так і не ўдалося знайсці. Перамовы з польскім бокам працягваліся шмат месяцаў, пачынаючы ад ліпеня 42-го, ажно да восені 43-го, аднак да нічога не прывялі. Не давялі яны таму, што польскі бок ніяк не пагаджаўся на існаванне ўз'яднанай Беларусі і імкнуўся да таго, каб зноў яе раздзяліць паміж Польшчай і Савецкім Саюзам так, як гэта было зроблена ў Рызе. Тым часам шэрагі партызанаў пачалі значна папаўняцца. Прычынаю гэтага сталася перамога чырвонай арміі пад Сталінградам і контрнаступ на поўдні. Бясспрэчна, частка новапрынятых партызанаў кіравалася ідэалагічнымі перакананнямі або страхавалася такім чынам на будучыню да вяртання савецкай улады. Але значную частку гэтых людзей гнаў лясы страх перад нямецкімі карнымі экспедыцыямі, якія асабліва ўзмацніліся ў 1943 годзе. У партызанскіх зонах палілі вёскі, а іх жыхароў, падазраваных у супрацы з ляснымі атрадамі, забівалі або вывозілі ў канцэнтрацыйныя лагеры ці на працу ў Нямецчыну. Часта карныя акцыі немцаў былі вынікамі партызанскіх правакацыяў, якімі тыя імкнуліся змусіць людзей ісці да іх у лес. Як
суіснаваць з акупантам. Это было питание номер один. Суіснаванне з акупантам. Пойти в полицию никому не хотелось. Яны ведали, что это уже будет коллаборация, и что это есть коллаборация. Але игнорировать факту, что там были немцы, что были вермахтовцы, так само не можно было. Треба было неяк знайти модус вивенди з ними. Ну так самогон, гнали самогон. Это было все, это были гроши, это была свобода, когда тебя арештовали немцы, покуль еще не забрали туда в гестапо, так ты еще мог выкупиться, там, дать ему литровку доброго першаку и все, и он брал. Советские историки окрещивали немецкие карные акции як борьбу с партизанами и мирным насельніцтвом. Аднак на тэрыторыях, дзе не былі занатаваныя выступленні партызанаў, не азначалася і барацьбы з насельніцтвам. Вядома, што нават спаліць вёску без дазволу вышэйшага нямецкага камандавання немагчыма было. Трэба атрымаць санкцыю на гэта, і тады ўжо карныя батальёны праводзілі гэтыя экзекуцыі. У немцы дастаткова педантычныя, і ніякага свавольства нават у экзекуцыях мірнага насельніцтва яны не ухвалялі. Все робилося докладно, по плану, педантычна, мэтанакіравана. У загадзе Гімлера, адрасаваным кіраўніку СС і паліцыі ў цэнтральнай Расіі, групенфюреру СС Эрыху Баху адзначалася, што жыхарства, якое ставіцца да нямецчыны прыхільна, трэба берагчы і нават часткова ўзброіваць. Затое супраць насельніцтва, якое падтрымлівае савецкіх бандытаў і марадзёраў, належыць ужываць самыя жорсткія захады. Мужчынаў расстрэльваць, дзяцей і жанчын дэпартаваць, а вёскі паліць. Аднак вызначыць, хто ставіцца прыхільна, а хто не, было практычна немагчыма. План Кубы, інспіраваны Іванам Ермачэнкам, грунтаваўся на стварэнні густой сеткі аддзелаў беларускай самааховы, падмацаваных сіламі СС і вермахту. Добра зарыентаваныя ў мясцовай сітуацыі жаўнеры самапомачы маглі б з большую ці меншую пэўнасцю распазнаваць партызанаў. Тым не менш, гэты план не падабаўся Гімлеру, які спадзяваўся расправіцца з партызаншчынаю без якіх-колечы саступак на карысць беларусам. Ён аддаў перавагу карным акцыям. Карныя акцыі не былі эфектыўныя. Яны пакідалі горы трупаў і папелішчы, ale partyzanckich sił nie zniszczali. Partyzany uciekali, skrywali się, a potem, kiedy odstupali Niemcy, oni wracali się. Падчас першай такой карнай акцыі «Балотная ліхаманка» у жніўні 42-го года былі забітыя больш за 10 тысячаў чалавек. Сярод іх партызаны не складалі і 4%. У адным з рапартаў, адрасаваных Генрыху Лёзе, Куба зазначаў, што карныя аперацыі часам пераўтвараюцца ў крывавыя оргіі. І гэта не толькі руйнуе давер насельніцтва да нямецкага кіраўніцтва, але перш за ўсё адбірае ўпэўненасць у прыхільных да нас беларусаў, якія з намі супрацоўнічаюць. У некаторых выпадках яны трапляюць у поўную залежнасць ад самаўладства якога-небудзь камандзіра паліцыі ці СС. Гэтыя акцыі даводзілі да знішчэння цалкам невінаватага насельніцтва, не заангажаванага ў барацьбе. Старых людзей, жанчын, дзяцей і так далей. Забівалі, дэпартавалі, І гэта ўсё было на некарысць ідэі Кубы, які хацеў ўсё развязваць палітычнымі метадамі. Гаўляйтер Куба пачаў выступаць супраць масавых забойстваў цывільнага насельніцтва і спальвання вёсак. Адбылося гэта акурат тады, калі Гімлер збіраўся зрабіць гэтыя акцыі сталым элементам усіх вялікіх карных аперацыяў. Гэта яшчэ больш напружыла дачыненні паміж Кубай і СС, набліжаючы тым самым трагічную развязку гэтага канфлікту. Паразы вермахту на ўсходнім фронце прымусілі немцаў сур'ёзна задумацца над сваёй усходняю палітыкаю. У найвышэйшых колах Трэцяга райху прыйшлі да высновы, што трэба працягваць жыхарства акупаваных абшараў на бок Нямецчыны і ствараць рэвалюцыйны антыбальшавіцкі фронт.
А ўвесну 43-го года Гітлер цалкам адмовіўся ад планаў каланізацыі на ўсходзе. Аднак значных змен ва ўсходняй палітыцы райху так і не адбылося. Акупаваныя абшары па-ранейшаму выкарыстоўвалі выключна як крыніцу гаспадарчых рэсурсаў. Хаця Розенберг прапанаваў яму не раз, асабліва пасля Сталінграду і Курска, прапанаваў яму змену гэтай палітыкі, Гітлер на тое не пагадзіўся да канца. Трэба тое ведаць. Палітычная будучыня Беларусі надалей заставалася неакрэсленаю. У сакавіку 1942-го сувязны афіцэр Розенберга доктар Копен лічыў, што беларусы настолькі прымітыўныя, што прыдатныя толькі на тое, каб араць зямлю і гадаваць жывёл. У той жа час выйшла распараджэнне, якое забараняла стварэнне цэнтральнага беларускага органу самакіравання. Аднак Кубы, беручы на сябе адказнасць, пайшоў насуперак рашэнням і меркаванням найвышэйшага кіраўніцтва райху. Ён імкнуўся дабіцца падтрымання беларусаў. Кубы пайшоў далей за інструкцыяй Розенберга. На пачатку 1942 года ён рашуча падтрымаў зямельную рэформу. Усе калгасы былі распушчаныя, а іх зямля і інвентар перайшлі ва ўжытак сялянаў. Адначасова Кубы распачаў беларусізацыю царкоўнага жыцця. Ён спрыяў стварэнню беларускай аўтакефальнай царквы, незалежнай ад расійскіх уплываў. Вясною 1941 года ён узаконіў дзейнасць беларускага экзархату грэка-каталіцкай царквы, які існаваў падпольна з таго моманту, як яго стварыў мітрапаліт Шэптыцкі ў 1939 годзе. Падтрымаў Куба і пачынальнікаў паступовай беларусізацыі рыма-каталіцкага касцёлу. Аднак найбольш актуальным пытанням для Кубы была барацьба з савецкімі партызанамі, якія заміналі рэалізацыю ягоных палітычных планаў. Што Кубе, што ён не стаў савецкім партызанам, гэта найгоршае. Што ён не падтрымаў партызаншчыны. Гэта бяда. А то, што ён сказаў, што партызаны, якія будуць з намі змагацца, будуць пакараныя. Ну, што іншага ён мог сказаць? Напрыканцы чэрвеня 1942 года саспела рашэнне стварыць беларускія ўзброеныя сілы для барацьбы з савецкімі партызанамі. Кубы абвесціў, што гэта будзе вольны корпус. Паводле нямецкай традыцыі гэта былі аддзелы добраахвотнікаў без дакладна акрэсленай колькасці жаўнераў. Куба даручыў іх фармаванне Ермачэнку і адначасова папярэдзіў, што яны будуць падпарадкоўвацца камандзіру СС і паліцыі на Беларусі. На Ермачэнку ж ускладаліся абавязкі і арганізацыя набору добраахвотнікаў і забеспячэння іх харчаваннем, жытлом і абмундзіраваннем. Праект арганізацыі корпусу беларускай самааховы БСА распрацаваў маёр Франціша Кушаль, які дагэтуль быў камендантам вучэбных курсаў беларускай паліцыі ў Менску. Немцы прадугледжвалі стварэнне ў кожным раёне адзінкі БСА колькасцю ад роты да батальёну. Нямецкая паліцыя мусіла забяспечыць іх зброяй і кіраваць шкаленнем і аперацыйнаю дзейнасцю. На пачатку жніўня ў Менску адкрыліся падафіцэрскія курсы. Да сярэдзіны лістапада тут падрыхтавалі каля 260 афіцэраў царскай, польскай і савецкай арміяў. Адначасова ў іншых беларускіх гарадах адчыніліся падафіцэрскія курсы, на якіх прайшлі перападрыхтаванне некалькі тысячаў падафіцэраў. У кастрычніку 42-го Куба заявіў, што служыць у БСА пажадалі каля 15 тысячаў беларусаў. Хоць частка з гэтых людзей падалася ў БСА не па сваёй волі, тым не менш нямала было і добраахвотнікаў. Форму мы носили немецкую, а отлично носили белорусскую, бело-червоную. Белостяг носили на рукавах, а зеленые котлецы. Ну, такое командование было только по-белорусски, не по-русски. Нас все время на занятия проходили, и строевые, понимаешь, и спевы там, и всякие, и все. Аднак ужо досыць хутка немцы сталі бачыць у беларускай самаахове пагрозу. Шэф СД Остлянду паведамляў лёзы. Робяцца захады, каб забяспечыць будучыя аддзелы самааховы адзіным абмундзіраваннем і ўзбраеннем, у тым ліку лёгкую пяхотную і аўтаматычную зброі, каб адразу надаць ім рэгулярны вайсковы характар, а пазней, пасля правядзення першых аперацыяў, мець права выстаўляць свае патрабаванні.
У канцы ліпеня 1942 года адбыліся змены кіраўніка СС і паліцыі на Беларусі. Замест Карла Цэнера, які занадта падпарадкоўваўся Кубе, прызначылі Вальтера Шымана. Той адразу ж пачаў выпраўляць памылкі свайго папярэдніка. У верасні Ермачэнку пазбавілі тытулу галоўнага каменданта БСА. Штаб самааховы распусцілі, афіцэрскія чыны скасавалі. Батальёнам БСА, якія ўжо паспелі сфармавацца, не далі зброі. Ім прапанавалі перайсці на статус паліцыйных батальёнаў пад камандаваннем нямецкіх афіцэраў. Аднак кіраўніцтва БНС не пагаджалася з такімі прапановамі, імкнучыся захаваць нацыянальны характар БСА. Гэткую пазіцыю падтрымліваў і Кубе. Ён неаднаразова звяртаўся з просьбаю забяспечыць беларускія аддзелы зброяй і хадайнічаў у гэтай справе нават перад Гітлерам. Кубе падкрэсліваў, што як мага хутчэйшае ўспраенне беларускіх добраахвотнікаў першачарговая задача ў барацьбе з бандамі. Рэальны рост партызанскай актыўнасці стаўся самым важкім аргументам у гэтай спрэчцы. Урэшце немцам давялося пагадзіцца на тое, каб захаваць беларускую самаахову. Удалося сфармаваць каля 20 батальёнаў БСА і некалькі меншых падраздзяленняў. Хоць у некаторых акругах часткі БСА лічылі сябе за незалежныя ад немцаў беларускія фармаванні, гэтая незалежнасць стварала немалыя праблемы. Немцы адмаўляліся забяспечваць беларускія аддзелы абмундзіраваннем, таму беларускім жаўнерам даводзілася хадзіць ва ўласнай вопратцы, вонкава яны мала адрозніваліся ад партызанаў. Аддзелам БСА немцы выдалі толькі невялікую колькасць зброі. Рэшту прыходзілася здабываць уласнымі рукамі, у тым ліку купляць у немцаў, а нават і партызанаў. Так кулемёт, які купляўся ў нямецкіх або італьянскіх салдатаў, што вярталіся з фронту, каштаваў 9 кілаграмаў саланіны і 5 літраў самагонкі. Звычайныя аўтаматы куплялі нават у савецкіх партызанаў. За іх плацілі пару бутэлек гарэлкі. Такім чынам, адзін са слонімскіх батальёнаў неўзабаве займеў 8 кулемётаў і нават мінамёты. У студзені 43-го года пачалася кампанія вылучэння генеральнай акругі Беларусь са складу Остлянду і падпарадкавання яе вайсковым уладам, што прывяло б да ліквідацыі цывільнай улады на чале з Кубе. Такім чынам, ягоныя ворагі з СС і паліцыі вырашылі адпомсціць Кубы за ягоную дзейнасць на пасадзе генеральнага камісара Беларусі, якая супярэчыла іхным інтарэсам. Найважнейшым пытаннем быў Куба, які ім перашкаджаў. І не хацелі, не такая важная была справа, ці гэтая генеральная акруга Беларусь знаходзіцца в складзе райкомісарыята Остлянд ці в складзе армейского тылу. Важно было, што Кубы, каб не было там Кубы. І дзеля таго, каб яго там не было, яны маглі аддзяліць, вылучыць яе з райкомісарыята. Праціўнікі Кубы закідалі яму імкненне быць правадніком беларускіх нацыяналістычных тэндэнцыяў, скіраваных насуперак інтарэсам Нямецчыны. Аднак Куба выступіў у абарону генеральнай акругі Беларусі і даслаў Розенбергу вялікі ліст. Для мяне самае цікавае было то, што ён тлумачыў уладам у Берліне, што калі мы сёння атрымалі такую магчымасць зрабіць нешта з гэтай Беларусю, то калі мы адмовімся ад гэтага і аддзелім, далучым яе да ваеннай зоны, то гэта раз назаўсёды перакрэсліць палітыку, нямецкую палітыку ў адносінах да Беларусі. Незалежна ад таго, якая будзе будучыня. Беларускае пытанне стала справаю прэстыжу нямецкай цывільнай палітыкі, таму 23 траўня 1943 года Розенберг выдаў дэкрэт, у якім пацвердзіў ранейшую прыналежнасць Беларусі да Остлянду. Аднак удар па Кубы нанеслі з іншага боку, рукамі ягонага намесніка Готберга. Курт фон Готберг нарадзіўся ў 1896 годзе, дзяржаўны і вайсковы дзеяч Нямецчыны. Удзельнік Першай сусветнай вайны.
У 1932 годзе уступіў у нацыянал-сацыялістычную нямецкую рабочую партыю і УСС. У 1937 годзе працаваў у галоўным ведомстве ў пытаннях расавай палітыкі і пасяленняў. У 1940-1942 годах займаў пасады брыгаданфюрэра СС і генерал-майора паліцыі. З восені 1942 году кіраўнік СС і паліцыі ў генеральнай акрузе Беларусь. З сакавіка 1943 году прадстаўнік райсфюрэра СС у цэнтральнай Расіі. У лісце, скіраванаму шэфу галоўнай управы СС Бергеру, Готберг выказваў сваё абурэнне з дзейнасці БНС і заявіў, што БНС адно толькі нарабіла шкоды і затлуміла насельніцтва, а Ермаченка частуе берлінскія ўлады цалкам памылковымі нацыянальнымі і незалежніцкімі беларускімі ідэямі. СД занялося справою БНС і зборам доказаў злачыннай дзейнасці арганізацыі. Да барацьбы супраць Ермачэнкі далучыліся Радаслаў Астроўскі і Фабіян Акінчац. Пасля доўгіх вышукаў следства знайшло злоўжыванне ў гаспадарчай дзейнасці кіраўніка БНС Івана Ермачэнкі. Ёсць некалькі версій. Вось такая версія, што ён правініўся перед нямецкімі ўладамі. Вось другая версія – это тое, што ён літаральна злодзей, краў тут сала, мяса, харчаванне і звозіў гэта все эшелонамі ў Прагу на сябе там на склады, дзе ён жыў, дзе жыла стала яго жонка. Нягледзячы на такія закіды, Куба не адхіснуўся ад Ермачэнкі. Куба весь час адсочваў допыты Ермачэнкі, якого вымагалі прызнацца, што ён тут ствараў антынямецкую арганізацыю. Але у Кубы былі магчымасці паведамляць Ермаченка пра ход следства. Ён амаль кожны дзень дасылаў да яго свайго кур'ера з лістом. І ў гэтых лістах Куба паведамляў Ермаченка, што яму трэба казаць, што супраць яго інкрымініруецца СД. І параіў яму сказаць, што трэба прызнацца, што ён краў мяса, краў харчаванне і звозіў гэта ў Прагу. І так можна зразумець, што Куба яму проста раіў, што гэта адзінае найменшае зло, якое можа яму выратаваць жыццё. Ермачэнку сапраўды ўдалося пазбегчы смерці. Але затое напрыканцы траўня 1943 года ён быў змушаны пакінуць Менск і вярнуцца ў Прагу, дзе яму забаранілі займацца палітычнай дзейнасцю. Па даручэнні Розенберга Куба даслаў Ермачэнку ліст з падзякаю за працу на Беларусі, такім чынам паказваючы, што справу супраць Ермачэнкі сфабрыкавалі ў кантэксце канфлікту СС з цывільнай адміністрацыяй на Беларусі. Пасля гэтага ў траўні 43-га дзейнасць БНС абмежавалася аховаю здароўя і гуманітарную дапамогу насельніцтву. А ў красавіку таго ж года беларускую самаахову распусцілі, яе жаўнеры перайшлі ў распараджэнне мясцовай паліцыі, а частку вывезлі на працу ў Нямецчыну. У выніку канфлікту з СС Куба ўдалося абараніць уласныя пазіцыі, але за гэта давялося заплаціць высокую цану. Быў разбураны ўвесь палітычны механізм, які ён будаваў з верасня 1941.